пощаду Богу нашому. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокій на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокій на землі. Обвестил ангел святый об судах там, неведомых на земле ради людям. Слава на вишинях, слава на вишинях и спокой на земле. Слава на вишинях, слава на вишинях и спокой на земле. И несут анёлы пильно варту там, глядите тени Марии с Юзефом. Слава на вишинях, слава на вишинях и спокой на земле. Слава на вишинях, слава на вишинях и спокой на земле. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня мы отзначаем урочистость объявления Пана, альбо у народе мы говорим «Три короли». Это такий день після свята Божого народження, коли ми бачимо об'явлення Ісуса Христа не тільки тим найпростішим людям, пастушкам, аньолам, так само, бо аньолам було об'явлено, що народився Збавитель, але так само і усьому світу, бо ці мудреці, які прийшли, щоб поклонитися, вони символізували увесь світ, який навіть не ведав про Бога, не ведав про Ісуса Христа. Подчас этой святой мши мы молимся за померлых Ванду и Антона Демьянка. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком, моя вина, моя вельми великая вина. Прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на земле Покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе,
Твоей. Пане Боже, володаруня небесный, Боже Ойче всемогутный, Пане Сыне одинародный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, смилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прими моление наше, які святиш праворучайца, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш план, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале, Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты святлом чудовной зорки объявил сегодня народом Твоего одинародного Сына. Дай просим, каб мы, что уже спознали Тебе праз веру, были доведены до сузирания бляску Твоей величи, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить, у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Исаии. «Устань, святися, Иерусалим, бо пришло Твое светло, и слава Пана взошла над Тобою, бо вось темра покрые землю, и змрок народы, а Пан узыдзе над Тобою, и слава Ягоная з'явится над Тобою. И пойдут народы до Твоего светла, и короли до бляску Твоего усходу. Узними вочы свои и погляди навокал, усе яны збираются, идут до Тебе. Сыны Твои приходят сдалек, и дочок Твоих несут на руках. Тады убачишь Ты и зазяешь, затрапеча от радости сердце Твое, бо богатьи мора поплывут до Тебе, придет до Тебе скарб народов. Закрые Тебе множество верблюдов, молодых верблюдов з Мадияну и з Эфы. Усе яны придут с Сабы, принесут золото и кадила, и обвящать будут хвалу Пану». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Всі народи світу будуть служить Пану. Всі народи світу будуть служить Пану. Боже, дай суд Твой королю, и сыну короля Твою справедливость. Нехай судит народ Твой справедливо, и пригниченных Твоих поводле права.
Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, вы чули про уделение ласки Божией, даденной мне для вас. Бо про объявление мне была открыта таємниця. Яна не была открыта Сыном Человечим у минулых поколениях, так як цяпер адкрылася святым апостолам ягоным і пророкам праз Духа. Гэта значыць, што і язычнікі з'яўляюцца сунаследнікамі і членамі аднаго цела і саўдзельнікамі абяцання ў Езуса Христе праз Евангелие. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ми бачили зорку ягоную на сході і прийшли поклониться йому. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Табе, Пане. Калі ж Езус народился в Бетлееме юдейским у дни короля Ирода, вось мудрацы з усходу прибыли у Єрусалім, кажучи, де новонароджений король юдейський, бо ми бачили зорку ягоную на усході, і прийшли поклониться йому. Почувши гэта, король Ірод занепокоївся, і увесь Єрусалім з ім. Ён сабраў усіх першасвятароў і кніжнікаў народу і пытаўся ў іх, дзе павінен нарадзіцца Месія. Яны сказали яму у Бетлееме юдейским, бо так написано пророком: «И ты, Бетлеем, земля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе валадар, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля». Тады Ірод, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх пра час з'яўлення зоркі. Паслаўшы іх у Бетлеем, сказаў: «Ідзіце і старанна шукайце дзіця, калі ж знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму». Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. І вось зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль не прыйшла і не стала над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Увайшоўшы ў дом, яны ўбачылі дзіця з Марыяй, маці яго, і ўпалі і пакланіліся яму, і, адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары, золата, кадзіла і міру. І папярэджаныя ў сне, каб не вярталіся да Ірада, іншай дарогай адышлі ў сваю краіну. Гэта слова Пана. Хвала. Сядьце, калі ласка, паважаныя. Сёння ў нас посланне біскупа. Было пусто, цяпер густа, конечно, добра. Паслухайце уважліва, тут невялікае, але я там пару слоў добавлю, каб лепей нам было зразумець і думку біскупа, але таксама сэнс гэтага сённяшняга свята. Слово на урачыстасць аб'яўлення Пана. Умілаваныя браты і сёстры ў Христе Пану, людзі добрай волі. Урачыстасць аб'яўлення Пана, якая традыцыйна называецца святам трох каралёў, гэта адно з самых старажытных хрысціянскіх святаў. Яно моцна звязана са святкаваннем Божага нараджэння і мае вельмі багаты духоўны звест. Гэта свята ўжо, паважаныя, было святкавана ў другім стагоддзі, то есть нават яшчэ так пытанне пра Божае нараджэнне у першым касцёле, у пачатках існавання хрысціянства не заўсёды так было, так як кажуць, адразу, бо была Пасха, як вы ведаеце, самае галоўнае свята.
але потом потроху формовались книги Святого Писания. И формация книг Святого Писания, это не значит, что Пан Иисус пришел и одразу Евангелие читайте, коли ласка. Не все так просто было. Вы ведаете, что евангелисты, которые писали Евангелие, были учнями Христа, апостолами, а некоторые, например, как Лука, и он только евангелист з'является. Поэтому, поважанные, Евангелие так само формовалось, и то, что мы маем сегодня 4 Евангелия, это то, что сформовалось, и это вошло у IV веку, то есть христианство, першасная супольность христианская, костел сформовал Евангелие, сформовал Писание, то есть Писание святого Павла апостола, інших апостолов, и сформовал книгу, яка называется «Новый заповет». И это было принято, и уже у 4 стагоддзі было узгоднено, и это было дадено для того, чтобы мы читали, чтобы мы познавали. Так ось, многие святы мають характер не біблійного походження, характер традиційний, а більшість святів, які зв'язані непосредственно з Ісусом Христом, життям Ісуса Христа, мають біблійний характер. Ось це сьогоднішнє свято має біблійний характер. Бо я в Євангелії читав, що ось про те здарення, коли ось 3 мудреці прийшли, щоб поклонитися Ісусу Христу. У сьогоднішній літургії слово говориться про незвичайних вандроўнікаў, натхнёных Богаў. Яны адправіліся у далёкую дарогу, каб сустрэцца з новонароджаным валадаром і пакланіцца яму. Кім былі гэтыя мудрацы? Астронамі, магамі ці каралямі? Мы дакладна не ведаем. Традыцыйна лічыцца, што іх было 3. І давялося здзейсніць доўгае, нялёгкае падарожжа, каб дабрацца да Бэтлеема. Няпроста ім было пераадолець дыстанцыю и религийные вымярэнні. Вы павінны зрабіць дыстанцыя, это одно, а религійнае вымярэнне. У той час, калі габрэі мелі яснае аб'яўленне Бога, и у словах Святого Писания, мудрацы мелі толькі невыразнае касмічнае аб'яўленне зорка на ўсходзе. Зорка на ўсходзе. Аднак яны былі поўныя надзеі і не пашкадавалі сілаў, каб знайсці новонародженное дзіцятка. Папа Бенедикт XVI у своей гаміліі падчас урачыстасці аб'яўлення Пана аднойчы звярнуў увагу на то, што мудрацы, як пілігрымы надзей, веры, самі сталі зоркамі, што зяюць на небасхіле гісторыі і паказваюць нам праведны шлях, сапраўднымі Божымі сузор'ямі, якія асвятляюць ночы гэтага свету і вядуць нас у цемры, з'яўляючыся святлом. Таксама і апостол Павел у пасланні да філіпянаў сказаў, што мы, хрысціяне, павінны зяць у свеце як светачы. Для касцёла, які верыць і моліцца, шлях мудрацоў з усходу з'яўляецца толькі пачаткам вялікага пілігрымавання, якое ідзе праз гісторыю. Таму падчас літургіі чытаецца Евангелие пра шлях мудрацоў, фрагмент з кнігі Ісаіі пра цудоўныя прарочыя візіі, а таксама спяваем 72-й псальм, дзе апавядаецца пра пілігрымаванне народаў у Иерусалим, так пісаў папа. Мудрацы, якіх вяла зорка, становяцца пацвярджэннем той праўды, што ў чалавечым сэрцы схавана жаданне пазнаць Бога. Заважым, што вандроўнікі з усходу на сваім шляху Бэтлеем сустрэлі Ірада. Гэта папярэджанне, што на шляху веры ёсць шмат небяспечных перашкодаў. Сваім адважным намерам знайсці дзіцятка мудрацы нібы падбадзёрваюць нас, кажучы, не трэба баяцца, галоўнае не спыняцца, ісці адважна за святлом. У гэтым сэнсе яны з'яўляюцца пілігрымамі надзеі, іх можна назваць своеасаблівымі опекунами юбилею 2025 года. Дорогие, вера, видим, вела их вера, что они убачаць валадара Израиля, одного з каралёў, які народзіцца, але больш, чым валадара. Там зорка целая показывала, там знаки небесные были.
Бачым Ізраіль, вы калі прыгледзіцеся вось на паводзіны, гэтыя людзі ішлі з чыстым намерам убачыць Езуса Хрыста, з чыстым намерам аглядаць збаўцу. То есть чысты намер быў, пагэтаму яны дашлі, каб туды прыйсці. Паглядзім на Ізраіль, на эліту Ізраіля, фарисеи, книжники, Ирод. Это была элита, так называемая, в кавычках называем, это элита. Это тыя, які лічылі сябе там мудрейшие, разумнейшие, кіравалі. Улада, можем сказать, в полном сенсе гэтага слова. Што яны зразу? Тыя книжники, фарисеи сразу догадаліся, бачым, у іх было асвятленне, у іх была вера. Яны зразу сказали, што гэта Месія нарадзіўся. І нават сказали, дзе нарадзіўся. Можа, не ўсе думалі, што мае у сабе ў галаве Ірад. Ірад, чалавек, можам сказаць, не заўсёды, можа, быў адукаваны, знаеце, але я не думаю, што ён быў рэлігійным чалавекам ці веруючым чалавекам. Гэта чалавек улады і конец. На гэтым, я думаю, кожны з нас разумее. І бачым Ірада. Тут нарадзіўся нейкі велькі Месія, а як Месія, гэта у іх разуменні было, гэта чалавек, які павінен, валадарыць, які павінен выбавіць, нейкі ваяр, такі моцны, сильны. І тут Ірад падумаў, што а мне ўсё ж такі з Цэзарам рымскім лепей жывецца, я ж цар тут, а кім жа я буду, калі прыйдзе Месія? Ось, думка Ірада такая, кім я буду? Нехай лепей не прыходзіць Месія. Я зраблю так, каб ён не прыходзіў, але Ірад вельмі глыбока памыліўся. Як я ўжо згадалі, што прарокі прарочылі, і ўсё, то ён абсалютна для яго пісання было далёкае. Але ён не падумаў, што Бог ёсць. То есть ён разумеў, што вось моя ўлада, і я тут Бог, і я тут камандую, каму жыць, а каму галаву адсячы. Ці яшчэ што-нибудь. Я тут камандую, абсалютная ўлада мяне. Але бачым, я глыбока памыліўся, што з Богам, Бог все равно, ні Бога не пераможаш, на сваё выйдзе. Той план Божий, які прыйшоў праз Збавіцеля на гэту землю, он павінен быў споўніцца. Вось пра гэта Ірад зусім не падумаў. Бачым, як ён хітрыць. Мы читаем у Писании, як ён хітрыць, як ён выведвае, як ён даведвае. Спалоханыя слугі, спалоханыя блізкія, гэтыя, якія или рэлігійныя дзеячы, спалоханыя папросту. Ім тоже неблага пры Ірадзе быць. Вы павінны гэта зразумець і гэта бачыць, што не хочацца мяняць вось гэтага ўсяго, а тут прыйдзецца мяняцца. А тут трэба будзе рабіць нейкую не толькі перабудову матэрыяльную, але духоўную перабудову. Можа, духоўную столькі па столькі, але матэрыяльная, гэта было найважнейшы чалавек. Думаў пра гэта толькі. Таксама з намі, дарагія браты і сёстры, здараецца ідэя вось гэтага, сказана біскупам, вельмі цікавая ідэя. Мы сустракаем Ірадаў, можам, тых, якія перашкаджаюць ісці нам да веры. І гэта не заўсёды могуць быць тыя, пра якіх мы думаем, што вось гэта тыя пры ўладзе. Не, гэта могуць быць блізкія нам людзі гэтымі Ірадамі, якія можам сказаць, не то, што издеваются над верой нашай, але вось неяк надсмяхаюцца над нашай верай, можа, неяк ігнаруюць нашу веру, робяць усё, каб мы, каб у нас каб вера нашая астыла, робяць усё магчымае і немагчымае. Не заўсёды гэта будзе нейкі такія акцыя супраць веры такая, але гэта так патаемна, як д'ябалы, кажуць, спакушаюць нас, каб мы толькі зышлі з парогу нашай. Это могуць быць нашыя сябры, это могуць нашыя блізкія, это могуць быць нашыя знаёмыя, это могуць такія людзі, якіх часамі выдавалася, што яны павінны весці нас да веры, а яны не хочуць весці нас да веры. Бацькі хросныя, гэта вось тут пытанне заўсёды паўстае. Такое можа здарыцца, дарагія браты і сёстры. І такія людзі могуць нават перашкаджаць дайсці чалавеку да веры, ісці чалавеку да Езуса Хрыста, не даючы ім пазнання веры, хоць абяцалі калісьці пры святым хросце,
што яны навучаць веры, што выканаюць усё, а яны сталі ў нейкім сэнсе ірадамі. Вось, робяць усё магчымае і немагчымае, каб забіць веру, якая нараджаецца чы ў дзіцятку, чы у маладым чалавеку, чы яшчэ ў кім. То есть, сколькі выпрабаванняў у веры мы сустракаем, сколькі прыходзіць нам на шлях гэтых так званых ірадаў, якія робяць усё магчымае і немагчымае, каб забіць Езуса Хрыста ў нашым сэрцы. Паважаны, гэта вельмі важна. Гэтаму, бачым, мудрацы ішлі з надзеяй, прыйшлі і ўбачылі, і Бог ім адкрыў гэту вялікую таямніцу, і пакланіліся, і аддалі гэтыя дары, якія прынеслі, зазначыўшы, і як тоже таксама прарочачы, што гэта перад імі валадар, перад імі Бог, і перад імі той месія, які аддае сваё жыццё, міра, гэта сімвал месіі, які аддае сваё жыццё за збаўленне свету. Дарагія, вот гэта вельмі важна нам зразумець у сённяшнім свяце. Хто для нас Христос? Бо Христос неаднаразова пытаўся вучняў сваіх, за каго людзі мяне лічаць, а вы за каго мяне лічыце? Поэтому, калі мы абуджаемся, заўсёды можам паставіць сабе пытанне, рана устаючы, і заўсёды пастаўляем сабе пытанне, хто для нас Бог, хто для нас Христос. Я калісьці гаварыў на казанні, у каго мы верым, у Бога, хто прыходзіць першы на думку нашу. Што прыходзіць першае на думку нашу, тое для нас Богам з'яўляецца. Калі мы абуджаемся, то на думку нам прыходзіць хто ці што. І гэта наш Бог, як кажуць. І мы пра гэта марым, і мы пра гэта, як кажуць, у нашым сэрцы думаем, і абуджаючыся ад сну, мы пра гэта адразу не гаворым у імя Отца і Сына і Духа Святого. Дзякуй Богу, што я праснуўся. Маладыя абычна не дзякуюць, яны самаўпэўненыя. Это, можа, уже старэйшыя людзі дзякуюць за гэта, што Богу, што праснуўся. Але ўсё здараецца са ўсімі людзьмі, і з маладымі, і са старымі. Дастаткова на могілкі там часта не, але мы ходзім на могілкі, каб памаліцца за нашых родных, блізкіх, і мімаволі ходзім і чытаем на помніках і звяртаем асабліва ўвагу, сколькі гадоў было таму ці іншаму чалавеку, які зышоў з гэтага свету. І часамі здзіўляемся, што так многа маладых людзей. І чаму так многа маладых людзей? Гэта не толькі тут, это ўсюды так абсалютна. Мы атрымоўваем ад Бога падаркі, дзяцінства падарак, падраслі, падростак, это падарак Божы, мы дажылі да гэтага, юнацтва, да гэтага ўзросту, сярэдніх гадоў, а самы вялікі ад Бога падарак – гэта старасць. Гэта старасць, самы вялікі падарак ад Бога. І, праўда, вельмі часта тыя, хто дажыўшы і атрымаўшы гэты падарак, ходзяць і наракаюць на гэты падарак свой, крычаць, калі гэта Пан Бог мяне забярэ адгэтуль. А Пан Бог спытае, ах, ты недовольны быў маім падаркам? Ай-яй-яй. Поэтому старэйшыя людзі не наракаем на старасць за многа. Это падарак Божы, это велькі Божы падарак, які Бог даў для нас. Вось, дарагія браты і сёстры, гэта вельмі важна, каб мы зразумелі, што Бог сапраўды любіць нас, і Бог хоча, каб мы знайшлі Езуса Хрыста. Мы знайшлі Езуса Хрыста, а Езус Христус нас прывядзе да сябе абавязкова. Гэта зорка наша, якая тут, на гэтым свеце. Паважаныя, далей біскуп кажа, што на працягу стагоддзяў вернікі стварылі і падтрымлівалі разнастайныя цікавыя традыцыі на сённяшняе свята. У касцёлах у гэты дзень благаслаўляецца крэйда, кадзіла і вада. Крэйдаю мы напішам на дзвярах сваіх дамоў сімвалічны напіс, які першыя буквы з такіх слоў «Христус мансіонем бенедикат», няхай Христос благаславіць гэту маёмасць, гэтае жытло, вось так, больш правільна тлумачыцца, ставячы крыжыкі, ставячы дату бягучага года, лацінская «С», «Ц» лацінская, «М» лацінская і «Б» лацінская. То есть, вось так мы пишем, бо гэта, вось, кажу, такі лацінскае слово «Христус мансіонем бенедикат», гэта лацінскія словы.
І ў некаторых еўрапейскіх краінах на свята трох каралёў праводзяцца працэсіі, наладжваюцца карагоды, гульні, спяваюць калядкі. У нашай краіне таксама ў некаторых рэгіёнах захавалася цікавая традыцыя адзначаць гэтае свята адмысловымі абрадамі. Сёлета ў спіс аб'ектаў спадчыны, якім нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці, увайшоў традыцыйны абрад «Тры каралі», які католікі праводзяць у Лідскім раёне на Гродзеншчыне. Рэканструкцыю гэтага абраду калядавання здзейснілі супрацоўнікі Дома культуры ў вёсцы Ваверка на падставе этнаграфічных звестак. Мясцовыя жыхары пачалі штогод праводзіць адноўлены абрад з гармонікам і каляднымі песнямі, хадзіць і праводзіць па вёсцы ў вобразе трох вестуноў, якія прынеслі свае дары нованароджанаму дзіцятку Езусу. Падобна, абрад пачалі праводзіць таксама ў іншых мясцовасцях нашай краіны. Гэта таксама радуе, бо дзякуючы народным традыцыям адраджаецца зацікаўленасць вытокамі нашай хрысціянскай веры. Усе народы свету будуць служыць Пану. Спяваецца ў псальме ў сённяшняй літургіі. Гэтак жа, як тры мудрацы, язычнікі пакланіліся Езусу і прызналі ў ім праўдзівага Бога і свайго Пана, які ўвесь свет павінен так і ўвесь свет павінен адмовіцца ад сваіх ілжывых вераванняў і працягнуць пілігрымаванне чалавецтва за адзінаю зоркаю, валадаром Езусам Христом, які кіруе сусветам. Давайце ісці з ім па жыцці, бо гэта дзеля нас ён прыйшоў на зямлю, каб напоўніць надзеяй на шчаслівую вечнасць. Не знамарнуйма гэтага дару і шансу. На святкаванне ўрачыстасці аб'яўлення Пана, таксама на глыбокае духоўнае аднаўленне у юбілейным 2025 годзе ўсіх вас ад шчырага сэрца благаслаўляю, імя Отца і Сына і Духа Святога. Амин. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і в адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усім. Неделя. На Бога, які жадае збавіць усіх людзей, узняцём нашы супольныя малітвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны заўсёды памяталі, што іх сапраўдная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго пастырская паслуга спрыяла ўсталяванню ў свеце справядлівасці, спакою і любові. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны атрымалі за сваю шчодрасць багатую ўзнагароду ў валадарстве Хрыста. Цябе просім. Молімся за навукоўцаў, каб іх даследаванні дапамагалі ім самім і іншым людзям у пазнанні Христовай праўды.
Тебе просим. Молімся за памерлых, за якіх ніхто не моліцца, каб яны атрымалі вечную узнагароду. Тебе просим. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы спазналі ў нашым жыцці радасць і спакой ад Божага дзіцяці. Тебе просим. Прошу всемогутного Бога, небесного владарства для Ванды и Антона Демьянка, Тебе просим. Боже, молюсь и прошу Бога ласки, милосердности, спасать Духа Святого на тех людей, от кого залежит спинение войнов, особливо войны в Украине. Тебе просим. Нехай Бог всемогутный боронить людей несправедливо покрывдженных, осудженных. Молюсь за святаров особливым чином. Тебе просим. Прошу так само за всіх наших ахвярадаўцаў, за всіх людей доброї волі, які стараються особливим чином допомагати нам у відновленні хоч та частки нашого старого стародавнього стовпецького костьола. Нехай Пан Бог усім благословляє. Це така вельми добрая, скажу щира ініціатива і під усіми пунктами бачення і історичністю нашей веры, ось, наша упартости нашей веры. Бо это вельми тоже важное, что мы стараемся ісці. И так треба передавать нашу веру упарта нашим поколениям, бо ведаючи, что это вядзе до Иисуса Христа, до збавления. Тебе просим. Всемогутный Боже, выслухай наши молитвы, учини, каб адоранные Твоей лаской мы заўсёды трывалі ў еднасці з Тобою. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Сідайте. Народился Иисус Христос, князь как малый. Хвала Богу на вышинях, супокой земли. Глория, глория, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Убежори воли вослед кличать перед ним. О Створителя познали у дитятку ты. Глория, глория, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Які стоїм перед Тобою, Пастушки побегли хутко и хвалёл Господа. Привітали щирий серцем кожний заспівав. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Молитесь, брати і сестри, каб мою і вашу і ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане, просим Тебе, ласкаво узглянь на дары Твоего костьола, ужо не золота гэта кадзіла і мира, але Єсус Христос, який в гэтых дарах виявляється, і Його складаємо ахвяру і споживаємо, який живе і владарить на веки вечные. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серці. возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Одна грехна и справедливая.
праўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы і Ойча ўсемагутны вечны Божа, сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збавлення. Сёння Ты з'явіў нам святло народаў Твайго Сына Езуса Христа. Калі Ён прыйшоў на зямлю, як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Азана на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Азана на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё оживляешь, освячаешь и неспынно збираешь народ свой, каб ад усходу сонца и до заходу складаў імені Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які наказаў нам здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Христе, Сыну Бога жывого, змилуйся. Падобным чынам па вечеры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта. Дзеля адпушчэння грахоў гэта чыніце на маю памяць». Христе, Сыну Бога жывого, змилуйся надо мною. Это великая таямница веры. Вешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакание Твоего престёла. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ўшэсці, чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прым яго як ахвяру, якой Ты пожадаў быць уміласцівлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу.
Просім Тебе, Пані, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавым ацаваць у вере любові касцёл Твой, які пілігримуе на зямлі, са слугою Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Тобою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'яднай з собою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших померлых братов і сестер і усіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету. Милостиво прыми ў валадарства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале праз Христа, Пана нашага, праз якого дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, каб мы могли стать детьми Божьими. Тому полные удячности осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы не отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей. Одарить его супокоем и едностью, и живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Супокой с тобою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя.
Тіло Христа нехай заховаємо. Ми бачили зорку ягону на усході і прийшли поклонитися Пану. У Бетлеємі, судная новина, в
Просим Тебе, молимся, просим Тебе, Пане, заущоды и всюду иди перед нами светочем небесным, каб чистою душою мы спостигали таємницю Евхаристии, у якою берем удел згодно с Твоей волей и с радостью ее примали, праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михаиле, хорошо. Зараз, дорогие братья и сестры, мы поблагословим крейду, кадила и воду. Я хочу только узгадать, что у нас наступную неделю, так как заўсёды, глядим, коли есть имша, стараемся следить по нашему чату. Я вельми удячный за вашу всякую допомогу, удячный за ваши ахвяраванні, хай Пан Бог благословляє. Перед тем, як пойдем додому, будут благословленные крейда, кадила и вода. Крейдой позначим двери водой, окропим дом на знак того, что мы приняли в свое житие утеловленное Слово Божие. Вы можете водою покропить дом, подворок, так само все порупудованні, али так само и квартиру, там, где живете. Сьогодні чи так, это особливым чином. Молимся, каб Христос Пан у гэтым годзе заўсёды быў з намі, каб кожны, хто яго шукае, як мудрацы з усходу, знайшлі яго ў нашых сем'ях. Боже, адзінае вечнае святло, Ты прывёў мудрацоў да Твайго Сына і аб'явіў яго ім як валадара над валадарамі. Яны, паверыўшы, пакланіліся яму і прынеслі свае дары. Май ласку благословить гэтую крейду для позначения дзвярэй нашага жылля, у якім мы приняли святло Твайго объявления. Учини, каб мы становились ўсё больш дасканалым святлом для свету, асабліва для тых, хто Цябе шукае. Божа, благослови кадзіла, каб яго прыемны водар узносіўся разам з нашымі малітвамі да Твайго аблічча. З'яднаныя з Твоим Сыном, які пасяліўся сярод нас, каб аб'явіць нам Цябе, і які сядзіць праваруч Цябе, каб заўсёды заступацца за нас, просім, учыні нашыя дамы месцам штодзённай малітвы. Пане Божа, усемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, калі мы узгадваем дзівосную справу нашага стварэння, і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення, і благослови гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваей міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христос освяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашую сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі у час пасхальных урачыстасцяў праз Христа Пана нашага. Зараз поблагословлю таксама залатыя прадметы, якія вы прынеслі для асвячэння. Усемагутны вечны Божа, ўсё, што Ты стварыў добрае, праслаўляем Цябе і кланяемся Табе. Дзякуем Табе, бо вялікая хвала і моц і дабрыня Твая. Просім Цябе, благослови гэтыя залатыя прадметы і ўсіх, хто згодна з Тваёй воляй будзе карыстацца імі, каб узрастаючы ў веры яны адчувалі Тваю дапамогу і заступніцтва праз Христа, Пана нашага. Амен. Ну, і раз тут згадаў залатыя прадметы, дорогие, мы собирали и собираем еще, коли будет у кого есть серебро, такое может где-то цепочка порваная, эти штости есть. Приносите к нам у киоск, мы будем робить из этого процессийный крыш. То есть он будет зробленные серебряные такие пластиночки, якими обобьем древца, и будет такой процессийный крыш, пригожий для нашей парафии. Процессийный крыш является головным крыжом
парафіі заўсёды. Поэтому, пакуль яшчэ сабіраем, і, так, знаеце, выраб яго вельмі каштоўны, поэтому мы пакуль сабіраем і робім што другое, што менш каштоўнае, што таксама патрэбнае нам у касцёле. Я буду вельмі ўдзячны. Там тоже, можа, як золата завалялася, дзе там, не знаеце, куды дзець, тоже можна здаваць у металлолом. Таксама прыгадзіцца. Гэта добрае. Можам зрабіць фігуру Езуса Христа пазалочаную ці яшчэ якую так. Ці пэўныя рэчы. Вось это так к сказанаму. А зараз удзялю благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Хіліце головы на благаслаўленне. Бог, які паклікаў вас з цемры ў сваё цудоўнае святло, няхай шчодра адорыць вас благаслаўленнем і умацуе вашае сэрца ў веры, надзеі, любові. Христос, які сёння з'явіўся свету, як святло, што ззяе ў цемры, няхай дапаможа вам з верою ісці за ім, каб вы былі святлом свету. Бог, які святлом зоркі прывёў 3 каралёў да збаўцы, няхай і вас пасля зямнога вандравання прывядзе да нязгаснага святла свайго валадарства. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў спакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Зараз калядку, якую пойдзе, я пасвянцаю, па касцёле прайдуся. Зорка Бетлеемська над землею сяє, радостную вестку людям обвящає. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Промень ласки Божией на землю пролився, когда беда счастье сполза народился. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Фабияне, наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша лиха бережи. Фабияне, наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша лиха бережи. Фабияне, наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи,
Боже, ти прославляєш життєвий шлях вибраних слуг Твоїх, які побожним євангельським життям і віддані служенню поширали сирот братов і сестер, познання ім'я Твоего святого, обещаючи Слово Твое и уделяючи святые сакраменты, а дары ласки хвали алтара слуга Твоего, айца Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти, які володарства небесного на землі і обороняє нас, і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Зорка в небе нам зазяла, обвестила нам про Пана народился. Малюсенький Иисус Христос устаенцы, пастушки и короли прославляют Иисуса. Пастушки и короли прославляют Иисуса. Зорка в небе нам зазяла, обвестила нам про Пана народился. Малюсенький Иисус Христос устаенцы, пастушки и короли прославляют Иисуса. Пастушки и короли прославляют Иисуса. Сейчас я соберусь и принесу.